раніцы, дарагія сябры, прывітанне, Беларусь, прачынайцеся. Мы прачынуліся для таго, каб абудзіць таксама вас. З вами Алена Ковшик і Анатоль Шырвель. Пачынаем новы дзень. Разам з вами. Вы глядзіце, канешне же, раніцу з Белсатом, мы за гэта дзякуем, але хочам нагадаць, што вы можаце зрабіць, каб больш беларусаў паглядзела нашу цудоўную праграму. Што трэба зрабіць? Напісаць каментар, паставіць лайк, Яшчэ на званочак націснуць, каб вы ніколі не прапусцілі, калі мы ўжо пачынаем наш эфір. Канешне, глядзіце, сачыце за бяспекай, будьце асцярожныя, але вы дакладна ведаеце, як все гэта можна зрабіць, а гэта дапаможа яшчэ дзесяткам, сотням і тысячам беларусаў паглядзець нашу праграму. Сёння у календары 9 лістапада хутка бежыць час, нядзеля. Ну і што, мы будзем абмяркоўваць сёння? Будзем абмяркоўваць, што робіцца на мяжы, ўжо ў чарговы раз будзем абмяркоўваць. Будзем абмяркоўваць інтэрнэт-скандалы і незвычайныя міжнародныя навіны. То пачынаем. Ці праўда, што ў Маладзечна няма вуліц з савецкімі назвамі і як на Староўда трапіла ў незалежную журналістыку? Мова на нова. Што такое крыза і прычым тут сярэднявечныя моднікі? А зараз вось вы бачыце Насту Роўду, якая нам расказвае пра Маладзечна. Яна раскажа так. Далей, што такое крыза і прычым тут сярэднявечныя моднікі, пакажа Кацярына Ваданосава, нітка зорка. Ну і, канешне ж, мы не прамянем скандал з беларускімі блогерамі. Збіралі грошы на лекі дзіцяці, патрацілі на шыкоўнае жыццё. Што далей з гэтай справай і як варта рэагаваць на такія сітуацыі і каму і як варта данаціць, бо падтрымліваць патрэбна. Ну і наше традыцыйнае пытанне, канешне ж, традыцыйнае пытанне на сёння пра што, Анатоль? Сёння мы будзем пытацца ў вас пра дабрачыннасць. Ці верыце вы ўвогуле ў дабрыню гэтай справы? Ці ахвяравалі вы калісьці грошы, а можа і свой час на нейкія дабрачынныя мэты? Ці далучаліся да дабрачыннай працы? Кажа, пішыце нам пра гэта, ці дапамагалі каму-небудзь вы ад шчырага сэрца? Мы ведаем, што з донатамі ў нас часам бываюць праблемы, і мы можам дапамагаць абсалютна рознымі спосабамі і рабіць наш свет лепшым. Вось, Анатоль, як у тебя справы з дабрачыннасцю? Нармальна. Я стараюся дапамагаць тым, альбо каго ведаю асабіста, альбо калі дапамагаю праз людзей, которым магу давяраць. Ну, вот такі ў мяне падыход. Насамрэч, давер у гэтай сітуацыі самая важная справа. Ці вам атрымалася ў вашым жыцці камусьці сапраўды дапамагчы? Раскажыце ваши натхняльныя гісторыі. Валер Русель, конечно же, сочыць і ў каментарах сабярэ ўсе ваши каментары. Мы іх будзем чытаць. Дбайце пра сваю бяспеку зразумела. А зараз трошачкі цудоўнай, вельмі энергетычнай музыкі на пачатак добрай нядзелі. Try
Ну і што, з намі Валер, і ён зараз раскажа нам вельмі класныя навіны з сацыяльных сетак. Раскажу, але спадарства, найперш я таксама заклікаю вас далучацца, калі бяспечна, да каментавання, тому што вы не ўяўляеце, самае кайфовае для мяне гэта прыходзіць і распавядаць вашыя разумныя вось усе думкі, вашыя каментары, а сёння яшчэ нагода такая, пахваліцца сваёю дабрынёй. Ну гэта ж круто. Абсолютно круто. Мы вельмі чакаем на ваши натхняльные гісторыі і абяцаем, што сваімі гісторыямі таксама падзелімся. А можна я перадам привет? Я хочу перадаць привет усім чатланам. Даражэнькія, гэта вельмі важна, то, што вы праходзіце до нас. Вы нас вельмі нахняеце. Пішыце ваши каментары. Ласка. Прывітанне. Мы вас реально любім. Вітаем усіх. Я бачу, што яшчэ мала хто прачнуўся, мабыць, каву робіце, але ўжо зазірайце в наш чат. Дарэчы, сябры, вам таксама пастаянна перадаюць прывітанне, ну, папросту вось гэта прэсія часу, і ніколі не атрымліваецца перадаць вам усе прывітанні, таму чатляне таксама вас вельмі любяць, але пераходзім да агляду нашых сацыяльных сетак. Глядзіце, вось грошы на бутафорскі ўпрыгожанні ёсць, а на нармальную плітку для фонтана няма. Вось што бывае, калі ў прыярытэце паказуха і не рудабельская, вось, паказуха, а не сапраўдны клопат пра людзей. У Гомлі мясцовы жыхар паказаў гаротны стан зялёнай зоны ў цэнтры гораду і заклікаў старшыню гарвыканкаму звярнуць увагу на праблему. Хотел бы обратиться к мэру Гомелю Владимиру Привалову. Вот смотрите, денежки на всякие вот барбитуры такие уходят, а вот где-то плиточка, вот смотрите, дети по травке тут гуляют, бегают. И представьте, если вот малышаня какой-то сюда вот наступает и чертит лицом по всей плитке. Как вы думаете, вся плитка вон, все трясется. Обратите, пожалуйста, внимание, все лежит вон, все поломано. Скрали цемент, я вот что скажу. Ну, скрали... Плитка ёсць, а не трымаецца. Зоркі бутафорскія трэба ж паставіць за нейкія грошы? Зоркі... А можа хто дзе пірамідку, якую будуе з гэтых плітак? Вот я собі думаю. Альбо катэдж. Альбо катэдж. Мне, дарэчы, вельмі тык-ток падабаецца якраз тым, што калі павыганялі незалежных журналістаў, когосьці пасадзілі, астатніх за мяжу павыганялі, тык-ток стаў такім народным, вось, народным рэпарцёрам. Абсалютна. Незалежныя тиктокеры з'явіліся. І тиктокеры, вам вялікі рэспект за гэта. Тым часам, не толькі ім, бадай самае крэатыўнае з айчынных міністэрстваў, гэта, вядома ж, міністэрства па надзвычайных сітуацыях. Обана. Так, ну, заўсёды у нас суперролікі з імі. Гэтым разам гэта міністэрства заклікала грамадзянаў не турбаваць ратаўнікоў штораз, калі бачыць кота на дрэве, і нават патлумачыла чаму. Вось, паслухайце. Если кот кричит на дереве, не нужно сразу звонить в МЧС. Почему? Часто коты забираются на дерево с целью охоты, огорчаются и кричат, если не поймали добычу. Во-вторых, кошки – отличные скалолазы от природы. Кроме того, они могут безболезненно упасть с высоты 7-этажного дома. А вы когда-нибудь видели на дереве скелет кота? Супер. Я хочу сказаць, што вельмі інфарматыўна і пераканаўча. Малайцы. Абсалютна. Мне МНС вельмі падабаецца. Калі б не журналістыка і магчымасць ездзіць у Беларусь, я быў бы МНСнікам вот 100%. А мне заўсёды, прабачце, была мара залезці на гарадзенскую каланчу, ведаеш? Таму трэба штосьці з гэтым зрабіць. Але слухайце, сакрэт поспеху ў тыктоку, да? МНС і котик, і ўсё, і просто бомба. Не, і пачуццё гумору, вось. Ну а цяпер суворая праўда і проза беларускага жыцця. Напярэдадні зімы, як вядома, вавёркі імкнуцца нарабіць запасаў на галодны перыяд. А таму ў гэты час яны не толькі ахвотней падыходзяць да людзей, але і ладзяць міжсобку сапраўдныя бойкі за ласункі. Просят орешки. На, не гоняйте вы друг друга. И ты иди бери. Да не гоняйте. Зачем ты гоняешь ее? Иди возвращайся, скорей. Вось мне што падабаецца ў вавёрак, у іх нават бойкі, яны такія вельмі мілыя. Мімімішныя бойкі. Абсолютно. Вавёркі — это сапраўдныя беларусы. І вось там, дарэчы, там ролик велізарны сам па сабе, там і сінічкі прыляталі, там і галубы, і ўсе, хто
хто толькі можа. Ну вось голад аб'ядноўвае. Голад аб'ядноўвае, але тыя, хто дакармліваюць вось дзікіх жывёлінаў, памятайце, што трэба рабіць гэта з розумам, што, напрыклад, птушак нельга дакармліваць хлебам, Так, ім так, гэта так. шкодзіць. Чырствее, злобе. Сапраўды падумайце перад тым, як вы выходзіце, арэшкі іх можна. падсілкаваць. Але арэшкі ці нейкія зярняткі сапраўды Слухайте, так. але я гляну на тую вавёрку, я б не сказаў бы, што вона выглядае такой, которая голодае. А ты ведаеш, Бо да яшчэ рэчы, зіма не прыйшла. ведаеш, да рэчы, каментатары якраз пра гэта гавораць. Нейкі надто такі... Да. Яна так, ведаеш, запаслася на Ёмкая зіму. Так, Ёмкая такая. Слухайте, ну худая вавёрка і не пабілася бы, і не адбіла. Так што тут таксама логіка ёсць. Ну і завяршаем сённяшні агляд, завершым яго все-таки на самай, што не ёсць пазітыўнай ноце, а для гэта перанесемся на, магчыма, самую незвычайную і дакладна самую вось такую вясёлую, забаўную паляну ў Беларусі. Дакладней, не паляну, а газон, на які хтосьці таксама вясёлы, крэатыўны, магчыма, МНСнік, перасяліў дзясяткі паркавальных абмежавальнікаў паўсфераў. Тут і жоўты колер, вось як вы бачылі, І ну і таксама смайлікі. смайлікі абсалютна. І гэта спадарства была загадка ад аўтара, он спытаў, дзе гэта знаходіцца. І што цікава, каментатары амаль адразу сказалі, што гэта мястэчка Карма, што на Гомельшчыне. Вот так. Вось і назва прыгожая, і газоны ў Карме таксама во. А я думаю, што гэта прывітанне тым жоўтым вазам, якія стаялі ў Менску. І жоўты колер, ён становіцца, ведаеце, сінонімам беларускага крэатыву. Але дзе яны набралі столькі камянёў гэтых паркавальных у Карме? Ну вот я вот думаю, з усіх парковак там уже Можа, з вазаў бедскіх. Таму што я чытаў там, ці іх перафарбавалі, ці прыбралі ў Менску. Напішыце, дарэчы, хто ў Менску, што там з жоўтымі Так, вазамі. якога яны зараз колеру, так, таму што іх Не, есть версія. Я думаю, што на самай справе гэта не проста вось на газоне камяні размалявалі. Гэта помнік калекцыі Эмаджы. О, можа быць. Новы музей пад адкрытым небам, спадарства. Яшчэ раз заклікаю, пішэце пра вашыя добрыя чыны, вашыя выпадкі падтрымання. Я гэта ўсё буду занатоўваць і неўзабаве вернуся ў студыю і распаведаў. Абсалютна цудоўна. Мы ведаем, што ў беларусаў і беларусак вельмі добрыя сэрцы, і мы вельмі любім дапамагаць. Недарма ёсць такая прыказка «Беларус, беларусу, беларус». То бок гэтая салідарнасць і прага дапамагаць, яна ў нас натуральная. Таму мы зараз будзем адпускаць Валеру, які ўжо ідзе занатоўваць вашыя каментары. Але хочу запытаць яшчэ, Анатолій, ці ты сам калісьці ахвяроўваў грошы на вось нейкую добрую справу? Конечно. Што ты падтрымліваеш? Раскажы нам. Ну, я, па-першае, падтрымліваю розныя праекты, звязаныя з дапамогай дзецям. То сам, як маю дзяцей, то разумею, што гэта непростая справа, асабліва, калі ёсць праблемы са здароўем. Вось ёсць арганізацыя, которую я падтрымліваю штогод, пералічваючы пэўную там колькасць падатка свайго. Вот. І, ну, я дапамагаць стараюся людзям, которые таксама дапамагаюць нямоглым пажылым. Таму што, ну, таксама маю сваіх пажылых, і хацелася б, каб пра іх таксама нехта паклапаціўся. Я б хацеў яшчэ дадаць, у цяперашняй Беларусі так сталася, што дапамагаць таксама можа быць небяспечна, ведаем пра гэтыя выпадкі пераследу, але магчымасць дапамагаць ёсць заўсёды, бо спадарства, пачынаючы ад 20-го года, зборы пайшлі толькі ў палітычнае такое, скажем, рэчышча, а уразлівыя сацыяльныя групы, там, напрыклад, хворыя дзеткі альбо у патрэбе іншыя сацыяльныя групы, яны засталіся без такого вялікага падтрымання, і таму, калі небяспечна кудысьці, то заўсёды можна падтрымаць. І пра гэта зараз мы будзем размаўляць пра тое, што калі сышло вельмі шмат недзяржаўных арганізацый, якія часта выконвалі сацыяльныя функцыі дзяржавы, сапраўды вельмі шмат уразлівых групаў засталіся без падтрымкі, і на гэтым пачалі нажывацца не заўсёды таксама сумленныя людзі. Поэтому як дапамагаць так, каб гэта сапраўды трапіла ў адпаведныя рукі, пра гэта мы сёння паразмаўляем, бо на гэтым тыдні вся Беларусь абмяркоўвала скандал, звязаны са зборам сродкам хвораму дзіцяці. Давайте узгадаем гэтую гісторыю, а потым адразу абмяркуем. У горадні выбухнула гісторыя, якая шакавала нават тых, хто даўно не верыць у інтэрнэт-зборы. 17-гадовы блогер і яго 37-гадовая дзяўчына арганізавалі збор грошай нібыта на лячэнне цяжкахворага хлопчыка. Людзі ахвяравалі, спадзяючыся выратаваць дзіця. Сума збору – 1,5 мільёна рублёў. Аднак, як высветлілася, маці дзіцяці перадалі толькі каля 250 000.
Яшчэ некалькі соцень тысяч пайшлі на прызы удзельнікам розыгрышаў, а яшчэ мільён на асабістыя патрэбы пары. Яны куплялі дарагія рэчы, здымалі элітнае жыллё, ездзілі на адпачынак за мяжу і нават набылі аўтамабіль прэміум-класа. Падчас ператрусаў у іх кватэры знайшлі шмат гатоўкі і дарагую тэхніку. Тому скажуць, калі б гэтыя грошы сапраўды пайшлі на лячэнне хлопчыка, збор ужо быў бы закрыты. Маці дзіцяці прызнаецца, яна шчыра верыла блогерам і ніколі не патрабавала справаздачы. Яна кажа, 257 тысяч для нас гэта ўжо вялізныя грошы, але цяпер вельмі балюча ведаць пра ўсё астатняе. Супраць пары ўзбуджаная крымінальная справа за махлярства, асабліва к буйным памеры. Ім пагражае да 12 гадоў пазбаўлення волі. Я, насколько понимаю, каких-либо денег с интерактива ты себе не оставил. Если честно, то нет. Ну, типа, я не... Дай бог, 1% сам себе. Вот 1%. 1%. Все суммы. Вообще все. Вот если общий брак полмиллиона, то 100% это меня ушло. Ну, нет, это неправильно. Ну, $1200. Гісторыя нагадвае, нават калі за экранам прыгожыя твары і добрыя словы, не ўсе зборы праўдзівыя. І забывацца на інфармацыйную гігіену недазваляльна. Ну, ось такая, скажем, прама непрыемная гісторыя. Здаецца, усё зразумела, дапамагаць добра, а хлусіць дрэнна. Але ёсць што абмеркаваць, і для гэтага мы запрасілі да нас сёння Вольгу Велічка, псіхолага і былую дырэктарку Гродзенскага дзіцячага хоспіса, якая напісала акурат пра гэтую гісторыю вялікі допіс у сябе ў сацыяльнай сетцы. І мы вырашылі, што яна ідэальны госць на гэтую тэму, таму што чалавек, які вельмі шмат гадоў сам дапамагаў, збіраў дапамогу і дакладна ведае, як выглядае сітуацыя. Прывітанне, Вольга. Добры дзень. Добранак, шановныя гледачі, добранак, калегі. Спадарня, Вольга, ну, мяне пытанне першае, і мне здаецца, простае. Я увогуле не магу зразумець, як такое стала магчыма. Да все вельмі проста. Ёсць два складніка, як мне падаецца. Першы складнік. Мы думаем, што дабрачыннасць гэта пра тое, што ёсць, вот як прыклад вы прыводзілі, што дабрачыннасць гэта пра тое, што ёсць фонды, яны нейкім чынам арганізаваныя, людзі ім прыносяць грошы, яны гэтыя грошы размяркоўваюць. Насамрэч, гэта не пра дабрачыннасць, гэта пра простую такую форму, расійскай мовай скажу, міластыні. Дабрачыннасць – гэта складаны сацыяльны працэс, які не кожнае грамадства можа сабе дазволіць. Шмат гадоў назад, працуючы в хоспісе, я казала, што хоспіс можа ўзнікнуць толькі там, дзе людзі да гэтага гатовыя. І калі казаць, што такое дабрачыннасць, ну вельмі простым прыкладам. Это калі дзяржава, яна гарантуе сваім грамадзянам пэўныя сацыяльныя, ну там паслугі, пэўныя сацыяльныя стандарты. Але так здараецца, што дзяржава не можа справіцца з тымі запланаванымі паказчыкамі, з тымі запланаванымі паслугамі. І тады на дапамогу прыходзяць грамадзяне. То бок дабрачыннасць – гэта вельмі складаны сацыяльны працэс, дзе ў звязцы працуе грамадства і дзяржава. Это не толькі пра ахвяраваць грошы, это пра камунікацыю, это пра складаныя сацыяльныя працэсы, это пра тэхналогіі. Дабрачыннасць, я паўтаруся, не кожнае грамадства можа сабе дазволіць, але мы, беларусы, можам. І першым такім, безумоўна, хоспіс в маім жыцці, вот калі быў, я бачыла, як людзі могуць сістэмна ахвяраваць. Другі такі прыклад – это ковід, калі быў, як грамадства актывізавалася і як упершыню, магчыма, стала бачна, што окей, мы можам пэўныя рэчы закрываць без дзяржавы. І калі адказаць яшчэ на ваше пытанне, мне прыгадаўся такі выпадак з майго жыцця, калі, можа, 7 год, недалёка ад 2020 года, я была дома ўжо пасля працы, да мяне в маю кватэру званок в дзверы. Я адчыняю дзверы, і стаіць там жанчына з фотокарткай дзяўчынкі і кажа, што я валанцёрка Гродзенскага дзіцячага хоспіса, мяне адправілі збіраць грошы на дапамогу дзіцяці. Яна прыйшла да мяне ў хату, да дырэктаркі хоспіса, прадстаўляецца валанцёркай хоспіса. Таму насамрэч такія справы былі і раней,
Ну, я вырашыла это не выносіць паблік, мы там з неяк з ёй дамовіліся. Чаму так здараецца? Здараецца так, таму што ёсць вот этот вот перекос, і дзяржава, яна ў дабрачыннасці бачыць, я і раней казала пра это, і зараз шчыра скажу, яна бачыць арганізацыю вот этих святаў перад калядамі, калі збіраюцца чиновники на вот эту десятигоддзямі ідучую акцыю дабрачынную нашим детям. Яны там приносят этыя подарки, яны приносят цукерки детям, якім нельга цукерок. Это все показывается на камеру, и таким чином, ну вот долгий час эта дабрачыннасць вот в таким выглядзе яна фарміравалася. Ці другі прыклад, калі ЮНЕСКО, структура ААНовская, яна пабудаваная для того, каб абараняць правы дзяцей, а яна на 1 чэрвеня, вот на этот дзень абароны правоў дзяцей, яна не гаворыць пра тыя праблемы, якія ёсць у дзяржавы з правамі дзяцей, а яна там з балонікамі і фонтанамі арганізуе святы, падарункі. Ну і вот і атрымоўваецца, што ёсць вот этот вот перекос. Дзяржава, яна не бачыць у дабрачыннасці инструмента подвышения вот этого взаимодействия паміж дзяржаўнымі структурамі і грамадзянамі. Ну і тады грамадзяне робяць самастойна тое, што могуць зрабіць. А калі гэта працуе так, калі няма вот этого вот механізма, ну, безумоўна, будуць тыя людзі, якія захочуць скарыстацца гэтым. Мы ведаем, што махляры былі заўсёды і ёсць, і, напэўна, будуць. Але зараз са з'яўленнем розных платформаў і магчымасцяў збору грошай менавіта ў інтэрнэце, гэта больш ананімізуецца, ты не да канца разумееш, куды гэтыя грошы пойдуць, як будуць скарыстаныя, а такіх платформаў і збораў з'яўляецца вельмі багата. Мы бачым, што зараз у нашай краіне, на жаль, няма такога празрыстага інструменту контроля за тым, што адбываецца. Можа, гэта і добра, але гэта мусіць нас рабіць больш пільнымі, нас, у сэнсе тых людзей, якія хочуць дапамагаць. Што бы вы параілі ў гэтай сітуацыі, бо мне асабіста хацелася б, каб сам гэты скандал, які адбыўся, ён зрабіў нас больш пільнымі, але не больш як бы недасяжнымі, каб мы ўсё ж такі дапамагалі, але рабілі гэта больш разумна. Ну, я хочу сказать, что я вот тут поглядела за 2 хвилины литерально до того, как выйти в эфир. Этих блогеров отпустили. Яны зараз на волі. Так, бо іх абвінавачваюць у махлярстве, а супрацоўнічаюць са следствам. Супрацоўнічаюць са следствам, яны выпущеныя. Разумеется, тут няма простага адказу на тое, а што рабіць. Ну, безумоўна, людзі, якія маюць крытычнае мысленне, людзі, якія думаюць пра працэсы, пра жыццё шырока, безумоўна, яны будуць ставіць пад сумнеў, не сумнеў, яны будуць глядзець, а каму я ахвярую грошы. Але вы казалі недавно, што вы любіце TikTok. Я не ведаю, ці люблю я TikTok, таму што там показваецца тое жыццё, якога мы мала бачым, в большасці в сваёй. Вот. І людзі любяць гэтае жыццё. Калі сёння в нашым в том грамадстве, якое мы маем зараз, калі дзяржава яна займае суперактыўную, а прямым тэкстам, магчыма, таталітарную пазіцыю, грамадзянам застаецца не так шмат. Зразумела, што мы все стомленыя ад 2020 года, і хочацца верыць у лепшае, хочацца верыць у добрае. Я не думаю, што... у мяне пессімістычная будзе зараз думка. Я не думаю, што вот этот один скандал, а для меня это не скандал, это нормальная, звычайная ситуация, такие ситуации ранее были. Я не думаю, что одна эта ситуация, яна навучыць беларуса внутри краіны до того, что трэба быць больш пільнымі. Потому что механізмаў няма. Потому что няма, напрыклад, того, что ёсць у Польшы, ёсць у Літве, ёсць у іншых краінах, што ты 1% ты можаш ахвяраваць у
фонды, то бок няма вот этих вот, это не про празрыстасць механізмаў, это наогул про адсутнасць механізмаў. І я тут не буду даваць ніякія парады, глядзіце, патрабуйце. Это все, на вялікі жаль, не працуе без механізмаў, таму што дабрачыннасць — это складанейшы, адзін з самых складанейшых сацыяльных працэсаў паміж дзяржавай і грамадствам. Ну, вы сказали, не будете давать пораду, а я все-таки попрошу пораду. Вот звыклая ситуация, идешь по улице, нейкий человек там просить милостыню, да? Ці вось прыходзіць чалавек з карткай стаіць, там быццам бы нейкія коробачка ў яго, нейкія рахункі напісаны. Як разабрацца, каму трэба ахвяраваць, а каму не? Вось просто на асабістым узроўні. Таму што, ну, хаця каб не разбэсці таго чалавека, каб не даць алкаголіку грошы, ён пойдзе нап'ецца. Вот як рашаць гэтую этычную праблему? Каму і сколькі ахвяраваць? Я вам скажу як чалавек, не як спецыялістка, як чалавек. Калі ў мяне просяць міластыню, я нават бачу, што людзі просяць на алкаголь, я заўсёды даю. Это не моя справа по жыцці. Я не Бог і не перед Богом. Як этому человеку жыць? От мяне 2, 3, 5 евро не убудет, ён скарыстаецца так, як ён лічыць патрэбным. Моя справа дапамагчы, калі я хочу дапамагчы. Справа человека скарыстацца этим так, як ён хоче. Паміж нами тут ёсць дамова, такая вот как бы не публічная дамова. Я заўсёды даю. Калі, напрыклад, там в аэропорце, я памятаю, быў выпадак, человек ходил, просил, что мне там на квиток не хватает. Я бачу, что это история придуманная. Але ад мяне 2 евро не убудзе. Ну вот я вам так откажу. Як для сябе я вырашыла гэтую дилемму. Вольга, вы в сваім пасце напісалі пра тое, што культ блогерства і дэфармацыя каштоўнасцяў, што вось сацыяльныя сеткі сапраўды ператварыліся зараз у новую мараль. І калі ты папулярны, ты вось можаш пашыраць свой уплыў такім чынам. Ці ёсць прышчэпка ад гэтай новай маральнасці соцсетак для нас усіх? Тут справа крышку, магчыма, глыбейшая у тым, што сённяшнія людзі, якія стаяць ва ўладзе, яны этот культ і прапагандуюць. Ну, этот вот дичайшая гісторыя з былым губернатарам Гарадзенскай вобласці Каранікам, калі ён пуляе эту капусту. Я не ведаю, слухайте, я не ведаю, як на это рэагаваць. Доктор, былы губернатор, ну вот ён бере капусту и пуляет в баскетбольное вот это вот кольцо. Другие, іншие там это режут, это червоные, там уже открывают все, что можно и не можно открыть, там скамейку кожную открываются этими червонными ленточками. И оно пропагандуется, то бок сама улада, ну тут не просто не держава, а улада сённяшняя, яна папуляризуе вот этот вот механизм накручивания, и яны думают, что про социальные сетки, яны помыляются, яны думают, что про социальные сетки, калі яны вот забьют это все вот таким пустозелем для меня, да, яны думают, что там нечто вырасте, там капуста не вырасте, калі вы вот кидаете эту капусту литерально в кольцо, это пустозелье информационное. Люди это съедают, как бы, разумеется, и мы атрымоўваем тое, што мы атрымоўваем. Люди верят блогерам, люди глядят, как там, ну, теперешний губернатор Гарадзенской области, там есть любимое видео, там, вы там на мапе расскажите, где свой, где чужие, где немцы, где там, где фашисты. Ну, то бок это, ну, слухайте, ну, мне это выглядае, калі шчыра, супер недарэчна. И оно заполняет простору. Іншай просторы мало, тому что калі іншую простору ты глядишь, например, Белсат, калі ты глядишь, это экстремистская история. Ну и людям что застаецца?
Ольга, не хотела бы скончивать нашу размову сённяшнюю пра важную справу на такой досыць сумнай ноце. І хацелася б знайсці нейкія пазітыўныя моманты. Што мы можам параіць нашым гледачам і глядачкам, чаму ўсё ж такі варта для сябе асабіста працягваць рабіць добрыя справы? Вось парады ад дасведчанай Ольгі Велічка. Потому что трэба памятаць, калі мы дапамагаем перш за ўсё сабе. То бок мы приносим в свою душу вот эту вот частичку того, что думку того, что я застаюся человеком. Я в сабе гадую кожны дзень этого человека. Это першае. І другое, я была бы спокойная за нас, беларусаў. Мне падаецца, што в нашем генетычным кодзе прошито на коротких дистанциях, на таких экстренных ситуациях збирацца і дапамагаць. Таму я не думаю, что тут нейкія вот этыя, як вы говорите, скандалы, яны зробяць нешта такое крытычнае, што людзі не будуць дапамагаць адзін аднаму. Я думаю, што мы генетычна прошитые под это. Я вельмі спокойная. Дзякуй вялікі, мы памятаем цудоўнае беларускае слово «талака» і ёй карыстаемся. Дзякуй вялікі, спадарня Вольга, за веру ў дабрыню, за натхненне сапраўды рабіць добрыя справы, перш за ўсё дзеля сваей душы. Ну, неўзабаве ў нашай праграме размова пра тое, што робіцца на літоўскай мяжы. Да нас у эфір прыйдзе Алексей Левончык. А зараз у нас будзе кліп, Аліна. Будзе кліп і вельмі чутлівы, вельмі важны. Я думаю, што ў гэтую восеньскую раніцу добра ляжа ваш сённяшні настрой. Мама. Притуляй мяне, калыхай, у сне павяртай назад у дзіцячы свет. Да цябе прыйду, не згубіўшы след, як буслы вяртаюцца па вясне. Мама, мне сёння сніліся кашмары, дзе ўсё не так, як ты спявала, дзе ўсё схавалася ў цень. Мама, мы так далёка адляталі, і не пра ўсё табе казалі, а сэрца білася мацней. Притуляй мяне, калыхай, у сне павяртай назад у дзіцячы свет. Да цябе прыйду, не згубіўшы след, як буслы вяртаюцца па вясне. Притуляй мяне, калыхай, у сне павяртай назад у дзіцячы свет. Да цябе прыйду, не згубіўшы след, як буслы вяртаюцца па вясне. Ла-ла-лай, ла-лай, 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 ла-ла-лай, ла-лай. Вось так пяшчотна ад мамы пераходзім і вярнаемся да тэмы дабрачыннасці. Валер, боже мой, я сёння, бачыш, не прачнулася яшчэ адпаведна. Валер, што пішуць нашыя чатлане? Ці тэма ўскалыхнула? Чат? Тэма
Зашла. Супер ускалыхнула, вось калі параўноўваць нават з ранейшымі нейкімі апытаннямі, гэтак жвава і актыўна, ну, я давно не прыгадваю, і спадарства вельмі ўражвае, і дзякую велізарна вам за ваши каментары, за вашу вось, ну, дабрыню, за вашу салідарнасць беларускую. Сёння дапамога ў Беларусі – гэта асобны від мастацтва, калі людзям трэба знаходзіць магчымыя формы той дапамогі. І сапраўды такое бывае, што, ну, вось, пра што мы гаварылі, што часам бывае попросту небяспечна. Просто прывезці прадукты з крамы ці завесці па асабістых справах, калі вашыя шляхі супадаюць, гэта істотная дапамога і ўвага. Нашая дапамога не прымаць удзел у праўладных мерапрыемствах. Гэта таксама вось такі... Гэта не толькі дапамога, але і грамадзянская пазіцыя. Абсалютна. Зрэшты, і дапамога, гэта ў нейкім сэнсе грамадзянская пазіцыя. Таксама мы з мужам пераводзім грошы ўвесь час хворым дзецям, цяпер інфармацыя ёсць паўсюль. Дапамагаў дзіцячым вёскам, але калі даведаўся, што сілавікі прымушаюць туды пераводзіць грошай палітычных зняволеных, перастаў. Дапамагае ўсім, хто просіць, калі мае магчымасць. І ёсць удакладненне да гэта. І так, амаль усе выразныя выпадкі дапамогі цяпер дзяржава імкнецца прыпісаць сабе, і гэта шмат каго дэматывуе, бо сапраўды, здаецца, дапамагаеш, а потым выходзіць вось такі вот чыноўнік, які спачатку хоспіс закрывае, а потым лавачку адкрывае, кажа, мы вот тут дапамаглі. І гэта шмат каго дэматывуе. Хлопчыка, которого узгадвалі, гэтаму хлопчыку ўжо доўга збіраюць. Мы таксама перакладалі, там вялізная сума патрэбная на гэты укол. Пра Вольгу шмат было рэакцыяў, пыталі, як вось, што з хоспісам. На жаль, улады хоспіс ліквідавалі. У мяне ў галаве гэта ввогуле не ўкладвалася. Я памятаю гэту гісторыю. Ну як так? Вы ж самыя дзеткамі гэтымі не займаецеся, а гэтыя святыя людзі, па сутнасці, імі займаліся, аддавалі ўсё сваё жыццё. Не, трэба ўсё гэта ліквідаваць. Гэта жах. Пры тым, што, дарэчы, хоспіс, я памятаю, у часы ковіду яшчэ і дапамагаў. Вось памятаеце, людзі самыя арганізаваліся, калі ўлада ўмыла рукі, і хоспіс таксама знаходзіў час і сілы. Насамрэч, праз тое, што былі зліквідаваны шмат якія грамадзянскія арганізацыі, недзяржаўныя, шмат тэмаў засталося па-за ўвагаю дзяржавы, у тым ліку хатні гвалт, напрыклад. Жанчынам, якія пакутаюць ад хатняга гвалту, зараз ніхто амаль не ў стане дапамагчы, і агулам узровень гвалту расце ў краіне. Гэта сумна, дарагія сябры. Я, дарэчы, падтрымаю, таму што я, напрыклад, не веру ў дабрачыннасць дзяржавы, і, ў прынцыпе, дабрачыннасць не справа дзяржавы. Кепска, што дзяржава мяшае людзям самаарганізавацца, каб адно аднаму дапамагаць. Вось гэта самае кепскае ў гэтай гісторыі, таму што сапраўды людзі застаюцца увогуле без такой, ну, арганізаванай дапамогі. Канешне, вы пішаце, што дапамагаеце, мы дапамагаем, яшчэ нехта дапамагае, але я ведаю, што гэтай дапамогі бракуе. Але мы ведаем, што таксама, калі зборы робяць арганізацыі з добрай рэнамэ, якія мы дакладна ведаем, што грошы пойдуць дакладна туды, і калі ёсць нейкі выпадак гучны, грошы збіраюцца імгненна. То бок, вось гэтае жаданне наше быць патрэбнымі, яно нікуды не знікла, яно цяж ёсць. Як для мяне гэта ввогуле адзін з найвялікшых беларускіх цудаў. Вось гэта беларуская салідарнасць у мяне згасла, але хацеў яшчэ вось пару... Амаль кожны дзень падтрымліваю украінскія збройныя сілы, хай пакрыху, плюс некалькі пастаянных збораў праз патрыон на беларускія праекты. Слава Украіне, жыве Беларусь. Дзякуй вам. Я вось асабіста лічу, што вельмі важна дапамагаць сістэматычна. Гэта дазваляе некаторым арганізацыям быць устойлівымі. Зараз такі час, калі цяжка шукаць падтрымку дзе-небудзь, а калі мы самі сабе дапамагаем, гэта проста найлепшы шлях. Ну і яшчэ момант, вельмі часта, калі ёсць арганізацыі, то ў іх даволі абмежаваная дзейнасць, яны не ўсё могуць падтрымаць. І менавіта вось гэтая народная салідарнасць, яна якраз закрывае ўсе вось такія, ну не все, але вось такія менавіта патрэбы, на якія цяжка менавіта грошы знайсці, вось менавіта на гэта. У тым ліку, вось, калі гаварыць пра добраахвотнікаў, беларусы велізарную дапамогу робяць ад самага пачатку паўнамаштабнай вайны. Болей за тое, многія нацыянальныя зборы ў іншых краінах, да прыкладу, як у Польшчы, на Байрактары, калі памятаеце, яны былі ініцыяваныя беларусамі, а таксама
найбольшая частка грошай на іх, она была таксама сабраная беларусамі, хоць пра гэта публічна асабліва не гаварылася. А я тады сёння падтрымаю збор, які я, дарэчы, інфармацыю пра які я публікавала на сваёй старонцы ў Фейсбуку, які тычыцца корпусу беларускіх стральцоў, які быў у рамках літоўскай арміі. І вось валанцёры, беларусы, якія жывуць у Літве, збіраюць грошы на тое, каб уганараваць гэтых людзей, павесіць памятную шыльдачку, збіраюць грошы. Калі можаце падтрымаць, падтрымайце. Добрая справа, бо гэта таксама тыя людзі, якія раней добраўпарадкавалі магілу Душ-Душэўскага. І вось такая справа дабрачыннасці, яна таксама вельмі-вельмі важная. Душ-Душэўскі – гэта стваральнік бела-чырвона-белага сцягу, на хвіліначку. І ввогуле, вось файна, што ты закранула тэма культуры. У нас неяк оно заўсёды адкладваецца на потым. Давайте зажывем добра, а потым прыйдзе час дамовы, ну і гэтак далей. І вось гэтыя зборы на культуру, яны таксама вельмі важныя, тому што культура – гэта тое, што нас лучыць усіх. Я прапаную працягваць гэту тэму. Пішыце каментары, расказвайце, як, каму вы дапамагаеце. Ну, акуратней, канешне, але дзяліцеся ідэямі, як можна дапамагаць не толькі грашамі, але яшчэ як. А мы зараз, ну, як бы цэлая гадзіна яшчэ наперадзе, вы зможаце нам расказаць. Мы пра гэта таксама у эфіры з дапамогай Валеры раскажам. А мы зараз пераходзім да вельмі такой непростай тэмы, што адбываецца на літоўскай мяжы, і потым абмяркуем гэта з нашым госцем Алексеем Лівончыкам. Які таксама шмат ведае пра дабрачыннасць. Так. Але глядзім. Давайте для парадку прыгадаем. З-за паветраных шароў з кантрабандай, якіх было багата, Літва закрыла 2 памежныя пераходы. А беларускія ўлады ў адказ адмаўляюцца выпускаць з краіны каля 5000 літоўскіх грузавікоў і прычэпаў. Стварыўся калапс лагістычны. Людзі стаяць на мяжы, грузавікі стаяць на мяжы. Я ведаю, што у літоўскі такі хелпдэск, там сотні званкоў. Людзі не могуць паспець на самалёты, адмяняюцца нейкія планы. Ну, жахліва, што адбываецца. Ну і на мяжы гэтыя ж людзі, 5000 тых грузавікоў і з прыцэпамі і так далее, яны да гэтага часу стаяць і ніяк не могуць вярнуцца дадому. Што кажуць пра гэта ў Літве, нам раскажа наш госць Алексей Лявончык, сузаснавальнік фондаў BuyHelp і BuySol. Алексей, добрай раніцы, вітаем у эфіры, чакалі. Вітанечкі. Добрай раніцы. Ну, якія там самыя свежыя навіны? Мы ведаем, што вот прэм'ер-міністрка Літвы Інга Ругінена учора наведала мяжу літоўска-беларускую, каб, па словах свайго прэс-сакратара, убачыць рэальную карціну і ацаніць сітуацыю на свае вочы. Яна падзялілася фатаграфіямі з мяжы нават на сваёй старонцы Фейсбуку з подпісам такім: «Сённяшняе маё працоўнае месца на мяжы». Алексей, як вы думаеце, вось, ну, для чаго яна туды паехала? Гэта ж немагчыма развязаць рукамі проста прямо на месцы эту проблему.
Ну, натуральна, ніхто не може розрулити це на місце, але, ну, наприклад, просто до прикладу, до чого пайшов недавно, нарешті, праз год у адстаўку кіраўнік рэгіянальных урада Валенсіі. Тому що у свой час, год тому, коли були потопи катастрофічні в Валенсіі, ён не з'явився на місце, тому люди не бачили, що чоловік хоч неяк виконує свої обов'язки і там спробує вирішити проблему. Тому як політика такого уровня чекається, що гэты палітык будзе на месцы такой вось катастрофы. Бо для Літвы гэта сапраўды, ну, гэта катастрофа. Захрасла куча грузавікоў з таварам. Краіна, ну, мы ведаем, што краіна адносна невялікая, і столькі, колькі іх захрасла, гэта вельмі істотны процент. Я тут не ацэньваю, як бы, слушнасць і неслушнасць дзеянняў канкрэтных людзей, але літоўская прэм'ерка поступила ў гэтым сэнсе абсолютно правильно. Не, яе візіт туды нічога не вырашыць, абсолютно. Але калі б яна нічога ў гэтым кірунку не рабіла, гэта быў бы вялізны палітычны мінус. Ад людзей просто чакаецца на такіх пасадах, што яны будуць хоць неяк спрабаваць гэтую праблему развязаць, нават калі б гэта было і асабістай прысутнасцю. Ну і понятно, што з Лукашэнкам дамаўляцца гэта абсолютно бессэнсоўная рэч, нягледзячы на тое, што некаторыя людзі нам распавядаюць, што можна дамаўляцца, Лукашенко готовы і гэтак далей. Это бессэнсоўна. Гэты чалавек разумее толькі мову сілы, таму мы тут маем справу з тым, што называецца проста, ну, супрацьстаяннем банальным. Тому калі закручвае гайкі один бок, другі будзе рабіць тое самае, пакуль камусьці па галаве не прыляціць ад трэцяга, як у выпадку з Польшчай і той самай Беларусью. Алексей, тут досыць кур'язальна пачынае выглядаць гэта сітуацыя, таму што беларускае міністэрства замежных справаў літаральна недаўна апублікавала інфармацыю, сказала, што, маўляў, гэта не мы, гэта все літоўцы, яны зачынілі мяжу, мы тут ні в чым не вінаваты. Давай шчыра скажам, хто вінаваты ў гэтай сітуацыі, чаму гэта здарылася, нагадаем, каб не было ніякіх непаразуменняў. Да без праблем. Здарылася гэта таму, што метэазонды, якія там ці балоны, пофіг, ці дроны, лятучыя аб'екты. У канкрэтным выпадку з Літвой мы мелі справу з кучай паветраных шароў, якія неслі цыгарэт. І яны вырубалі рэгулярна Віленскі аэрапорт. І понятно, тут не трэба думаць, што гэта можна было зрабіць без координации з спецслужбами Лукашенко. По-першае, гэты бізнес, ну, калі казаць, сур'ёзны бізнес по кантрабандзе цыгарэт, спецслужбы Лукашенко крышуюць. Гэта першае. По-другое, калі у цябе ў один дзень з'яўляецца десяткі гэтых паветраных шароў з гэтай кантрабандай у тым кірунку, ці можна сцвярджаць, што пра гэта не ведалі спецслужбы Лукашенко. Даведалі пра гэта спецслужбы Лукашенко, больш за тое, я ўпэўнены, што спецслужбы Лукашенко гэтую справу каардынавалі. Таму што гэта цудоўна укладаецца у парадыгму тэставання НАТО, раздражнення НАТО Москвой і Мінскам. Там приляціць дрон, закрые аэрапорт Осло і ці Копенгагена. Будзе перад гэтым была масіўнае ўварванне дронаў з беларускай на польскую тэрыторыю. Зараз метэазонды, перад гэтым міграцыйны крызіс. Ці можна сцвярджаць, што гэта адбываецца без контроля афіцыйнага мінскай Москвы? Да ніколі. Ёсць, канешне, ідэя, што гэта Москва робіць, Лукашенко не ў курсе, але я лічу, што гэты пункт меркавання, ён просто абсолютно дзіцячы. Гэта жаданне адвесці ад Лукашенко адказнасці, сказаць, што яго падстаўляе Москва. Яго ніхто не падстаўляе. Лукашенко сам цудоўна разумее, што адбываецца на яго тэрыторыі. Не трэба перабольшваць тут ролю Москвы. Я не кажу, што яна не ўплывае на яго вельмі моцна, але тое, што расійскія спецслужбоўцы маглі займацца такой дзейснасцю з тэрыторыі Беларусі, пры гэтым Мінск нічога не можа зрабіць, но гэта ўжо смешна. Так што не. У гэтым канкрэтна вінаваты Мінск. Літва адказала, в прынцыпе, а што мы можам яшчэ зрабіць? Аж нешта ім трэба было зрабіць. У мяне ў гэтым, мне няма ілюзій на тэму таго, што закрыццё мяжы, да чаго яно прывядзе для звычайных беларускіх грамадзян. Абсалютна. Гэта вельмі кепскае рашэнне для звычайных беларускіх грамадзян. Але конкретно литовцы тут были вымушаны хоть нечто зрабіць, і вот яны закрылі мяжу, потому что гэта просто. Ну, складаней было б, конечно, закрыть, напрыклад, толькі таварны транзит, але тады ты будзеш вымушаны перад бізнесам тлумачыцца і бізнесу нейкія грошы выкладваць за нейкія страты. Гэта дорага. Прасцей вось так вот хлопнуць, але з іншага боку атрымалася, як атрымалася. Уже нічога не ходзіць, ні таварны, ні асабісты транзит.
Алексей, ну, я так разумею, што сітуацыя пакуль не блізкая да развязання. Па тых навінах, якія праходзяць з Беларусі, з Літвы, мы бачым, што вось гэта, хто каго перацісне, гэта гульня яшчэ будзе працягвацца пэўны час. І дарадца прэм'ер-міністркі літоўскай Ігнатас Дабравольскас сказаў, што не выключана, што можа быць закрыты і нават жалезна-дарожны чыгуначны транзіт. Вось як вы думаеце, ці ёсць у літоўскага боку нейкі план, як гэта можа, ну, колькі часу гэта ўсё будзе працягвацца? Я не думаю, что тут, в принципе, у кагосьці, ну, Минска, конечно, есть план раздражать полякаў, літоўцаў, пакуль яны не здадуцца, пакуль не спрацоўвала, але тым не менш. Я не думаю, что у Литвы есть нейкі план, як гэта давесці до нейкага прыгожага выхаду, тому что тут няма ніякага прыгожага выхада. Прыгожы выхад, калі ў Менску з'яўляецца адэкватны ўрад, які перастае займацца вось гэтай вот, прабачце за выраз, хернёй, якая адбываецца ўжо гадамі, пачынаючы з 2020 года, да? А то і раней, ну, тое, што было до 2020 года, у параўнанні з 2020 годам і пазней, гэта дзіцячыя гульні. Могуць абсалютна цалкам закрыць і таварны транзіт. Я, дарэчы, на месцы, ну, я заўсёды быў прыхільнікам меркавання, што літоўцы і палякі павінны былі у першую чаргу біць акурат па бізнес-інтарэсах тых людзей, якія устраиваюць ім вось гэты вось цырк на мяжы. Не закрываць асабісты транзіт, а закрываць менавіта таварны. Таму што ад таварнага транзіта у першую чаргу ад закрыцця будзе пакутаваць афіцыйна Мінская Масква. А ад закрыцця мяжы будуць пакутаваць проста звычайныя людзі. І чым менш яны будуць ездзіць туды, тым больш будзе урадлівая глеба для прапаганды, каб апрацоўваць іх і тлумачыць, што Захад іх не чакае. І тут, конечно, устае пытанне, а хто будзе за гэта плаціць, бо закрыць выезды для там простых беларусаў гэта бесплатна. Але, па-першае, як выявілася, collateral, то бок паралельнай шкодай у гэтым усім з'яўляецца літоўскі аўтатранспарт грузавы, як мы ўжо бачым, то бок гэта не зусім бесплатна. А па-другое, ну, эпоха ковіда абсалютна цалкам давяла, што дзяржава, калі трэба падтрымаць уласны бізнес, абсалютна гатова гэта рабіць праз нейкія субсідыі, субвенцыі. Будуць наступствы праз некалькі гадоў гэтага ўсяго палітычнае і эканамічнае і інфляцыйнае, але казаць, што дзяржава не будзе гатова упісвацца ў форс-мажорна сарваныя кантракты, ну, калі трэба, будзе гатова. Тут просто пытанне рашучасці. І мне ўсё-таки падаецца, нягледзячы на тое, што польска, вось беларускі вот это супрацьстаянне, но з закрыццём мяжы, я маю на ўвазе закрыццём таварнага транзіта тады поўнасцю першы раз. Яно скончылася трохі вяла і незразумела, хто першы мірнуў, але тым не менш у Лукашенка ад гэтага закрыцця, того, што тавары перасталі ехаць, трохі на галаве валасы сталі дыбарам. Трохі падгарэла, сапраўды. Сапраўды падгарэла. Так. І тут пытанне не ауткама, тут пытанне, чаму Лукашенка, чаму ён так дёргаўся. Ну, тут можна адказваць 100 разоў, але я думаю, што яму настучалі па галаве мінус вялікія грошы. Вось і ўсё. І я б на месцы літоўцаў рабіў бы тое самае, як рабілі палякі. Зараз страты лічацца ўжо ў мільёнах еўра і магчыма, што гэтыя рахункі літоўцы прад'явяць менавіта беларускай дзяржаве. Паглядзім, чым скончыцца, будзем адсочваць. Але паколькі сёння мы шмат абмярковаем дабрачыннасці, Алексей, цябе як заснавальніка Байсола і Байхелпа не можам не запытаць таксама пра тое, які зараз стан беларускай дабрачыннасці. Ці беларусы ўсцяж гатовыя дапамагаць. Вось нашыя чатлане напісалі ў каментарах, што калі б на літоўскай мяжэ кармілі цапелінамі, гэта была б сапраўдная дабрачыннасць. Дык як у нас справы з дабрачыннасцю, ці сапраўды беларусы не страцілі да яе сэрца? Не, беларусы да салідарнасці сэрца не страцілі. Я заўсёды прыводжу апошнія два прыклады. Это прыклад, ну, понятно, что это аднаму прыкладу уже 2 гады. Але ў 23-м годзе сітуацыя была прыкладная, як у 25-м, і тым не менш здарыўся марафон, які сабраў істотныя грошы на такую вот сітуацыю замарозкі. І калі выйшлі 11 верасня 25-го года вось гэтыя вот 52 чалавекі, з якіх 38 было беларусаў, зборна Байсоля, які прабіў адметку 100 літаральна там за некалькі гадзін і выйшаў на 120 ці штосьці, у сітуацыі такой ж самай глыбокай замарозкі, як у нас зараз, калі падаецца, што ўжо ўсе расчараваліся, усім надакучыла данаціць і гэтак далей, яны просто даводзяць, што не, ну, як бы, што салідарнасць яна ёсць. Просто салідарнасць штука заўсёды лягчэй сітуатыўная, да? Калі адбываецца нейкі макроівент, як у 20-м годзе,
донаты люди будуць гатовыя данаціць, таму што яны гатовыя, яны хочуць памяняць нешта, яны ўпэўненыя, што іх донат ён нешта можа памяняць. Вось тое, што адбывалася 11 верасня, это было тое самае. Людзі хацелі дапамагчы тым, хто адседзеў, бо яны чакалі, што першае вялікае вызваленне, а па-другое чакаецца, што можа быць яшчэ выйдуць нашы і гэтак далей. І для мяне гэта быў проста адкрыты як бы доказ. З салідарнасцю ўсё нармальна. Калі выпусцілі Ціхановскага, памятаеце, колькі людзей глядзела ягоную прысуху. Я не кажу пра грашовыя зборы. А што датычыць цепелінамі на мяжы беларусаў, якія захраслі, тут трохі іншая рэч. Калі гэта была б, скажем так, заходняя краіна, дзе за гэта па галаве не даюць, да, то людзі бы кармілі абсалютна на мяжы цепелінамі сваіх беларусаў, якія захраслі па гэты бок мяжы. Проста як толькі ты ў Беларусі паедзеш карміць кагосьці чымсьці, да тебе прыйдуць і скажуць, што ты экстрэміст, што ты не ўзгадніў з гэтай дзяржавай і гэтак далей. Таму што нашы все донаты, яны збольшага зараз, не проста збольшаны, просто на 99%, яны прыходзяць з дыяспары, ці яны прыходзяць ад замежнікаў, яны не прыходзяць знутры Беларусі. Але гэта не азначае, што ў Беларусі гэтага ўжо не існуе. Канешне, мы разумеем, што проста людзі ведаюць рызыкі і таму не данацяць, таму што былі прыклады, што за данаты таксама садзяць. Сапраўды. Але цудоўна, што справа салідарнасці жыве. Алексей, дзякуй табе велізарна, што прачнуўся, далучыўся да раніцы з Белсатам. З намі на сувязі быў Алексей Левончык, сузаснавальнік фондаў BuyHelp і BuySoul. Ну, а мы крочым і дадзім вам трошечки аддыхнуць. Да, прыгоженька. І трошечки прыгажосці вам, канешне, ад нашай Кацярыны цудоўнай Ваданосавай. А мастацтва крухмалення пачалося ў Галандыі. Адтуль яно прыйшло і на нашыя землі. Я ўмею атрымліваць крухмал з пшанічнай мукі, з вотруб'я, з кукурузы і іншых зерняў, часам з каранёў, а часам з іншых матэрыялаў, усіх колераў, усіх адценняў, белага, чырвонага, сіняга, пурпуровага і іншых. Асабліва жаданыя ў нас жоўтыя крызы, пра якія часта ўзгадваецца ў п'есах. Іх фарбуюць шафранам. Колер нагадвае стары, пацямнелы лак на карцінах у касцёле ці ў палацы. Як здабыць крухмал, гэта ўвогуле на пачатку быў сакрэт. Зараз многія сем'і дасылаюць мне сваіх дачок для навучання. Яны гатовыя дорага плаціць за тое, каб я паказала, як вару крухмал. А майстэрню маю так і называюць крухмальным домам. Магу і вам адкрыць сакрэт. Хочаце? Трэба спачатку развесці крухмал у халоднай вадзе, а потым уже заліць крутым кіпнем. Тады атрымаецца густая клейкая маса, акурат тое, што трэба. Крызу ў яе трэба апускаць толькі з аднаго боку, дзе брыжэй. Крухмал робіць усё цвёрдым, хрумсткім, а мне нельга дапусціць, каб каўнер націраў шыю заказчыка. Я прамазваю крызу крухмалам, асцярожна адціскаю лішняе і можна несці сушыць. Тут усё проста, складанасці чакаюць наперадзе. Праўда, некаторыя кажуць, што я раблю колы для калясніцы пыхі, якая вязе ганарліўцаў у пекла. Яны кпяюць з мяне. Сусед адзін раз прынёс гравюру, якая паказвала пекла для крухмальніц. Прылады для фармавання там названыя кляшчамі сатаны, а самі пральніцы выяўленыя як агідныя істоты. Але такіх мала, бо нават свінгліянцы і лютэране носяць крызы, а іх цяжка абвінаваціць у марнасці жыцця. Цяпер мне патрэбны агонь. Дакладней, цяпло і каб паветра гуляла. Проста ўзяць крызу і вывесіць яе на вуліцу, каб чакаць, пакуль яна там высахне. Марная справа, нічога не атрымаецца. Крызу трэба трымаць над агнём, махаць ёю і перыядычна распраўляць усе складкі, каб брыжы не сліпліся паміж сабою. Колькі часу гэта займае? Бывае па-рознаму. Гэта залежыць ад жару, ад пары года, ад вільгаці, нават ад гатунку дроваў. Бывае, што я за гадзіну спраўляюся, а бывае і некалькі гадзінаў трэба сядзець, і насамрэч гэта вельмі горача. Але крыза мусіць высахнуць цалкам. Чаму так? Таму што калі не высушыць крахмал, то ён проста прыстане да інструментаў, якімі я буду яе далей прасаваць. Так ці іначай, права на памылку ў мяне няма. Я мушу зрабіць усё дзеля таго, каб у пана магната была сапраўдная магнацкая крыза. Працуй, Касюх.
за что мне падабаецца нітка зорка, што Катя ўвесь час расказваў пра нейкі невядомы мне сэнс, здавалася, зразумелых слоў. Вот я ў жыцці не ведаў, што слова крыза, апроч таго нейкай крытычнай сітуацыі, азначае вось такую прыгожую дэталь. Ну, такі каўнер, такі напрасаваны. Я, шчыра кажучы, не памятавала, што і нашыя продкі такія крызы насілі. Таму дзякую, Катя, за гэтую асвету гістарычную і за неверагодную прыгажосць. А мы ўжо зараз накіроўваемся да Мікіты Мелказёрава, які паразмаўляў з Настай Роўдай. Яна дзеліцца цудоўнымі ўспамінамі пра роднае маладзечна і расказвае пра тое, як задэбютавала ў незалежнай журналістыцы. Усё гэта ў новым выпуску «Мова на нова». Глядзім. Наколькі я памятаю, ты з маладзечна. Конечно. Маладзечна жыве вечна. Вось, маладзечна будзе вечна. І мой асноўны какой-то стэрэатып пра маладзечна як горад, у якім выдалілі ўсе савецкія назвы вуліцаў. Наколькі гэта праўда? Абсалютная праўда. Гэта зрабіў Карпенка. Карпенка, напэўна, адно з найгучнейшых прозвішчаў у гісторыі маладзечна, таму што ён сапраўды вельмі шмат добрага зрабіў для Беларусі агулам, і гэта ягоны ўнёсак у гісторыю маладзечна, што ён пазбавіў горад вось гэтых савецкіх назваў. І сапраўды такая легенда ёсць, што засталася толькі адна нейкая вуліца з савецкай назвай, і яна вядзе ў тупік. У маладзечні і в аколіцах такая узрошчвалася і папулярызавалася беларускасць. І ты вось на базе гэтай беларускасці і вырасла такая, ці як? Абсалютна так. Прычым гэта адбылося вельмі выпадкова. Так? Мне было там 16 гадоў, напэўна, і ў галаве з'явілася думка, ідэя, што трэба пайсці ў журналісты. Захацелася мне быць там тэлевядучай. Я на той момант яшчэ не разумела, што ў Беларусі ёсць дзве Беларусі, адна беларуская, другая як бы вось лукашэнкаўская. На той момант, канешне ж, я ні пра што гэта не здагадвалася, не думала і не ведала, і, канешне, тэлебачанне я ўяўляла як проста тэлевізар, так, і вось там ёсць людзі зоркія. Вось я прыкладна так думала пра журналістыку, калі шла туды. Ты хацела быць зоркай, так? Да, у мяне было такое вельмі просты запыт. Таму я зразумела, што у БДУ, каб паступіць на журфак, трэба было мець нейкія публікацыі ўжо апублікаваныя ў газетах, і я стала шукаць, куды мне эту гісторыю, то бок ты чалавека маладога прымушаеш пераадолець свой страх, прыйсці ў рэдакцыю, нешта напісаць, і ў прынцыпе ён ужо журналіст. Так. То бок журфак ужо не патрэбны пасля гэтага. Ну, па логіцы так. І вось я на той момант пайшла, паколькі мне хтосьці падказаў, што вось ёсць маладзечанская газета, я пайшла туды. Пайшла, ці то нейкую заметку прынесла, ці то папрасіла, каб мне штосьці далі. Яны, відаць, не захацелі са мной нянькацца і кажуць: «Ой, слухай, вось ёсць рэгіянальная газета, ідзі туды». Ну, я і пайшла. А рэгіянальная газета гэта была акурат моцная, незалежная беларускамоўная газета. Я прыйшла туды. Самі сабе ворага вывесці. Абсалютна. З нейкай сваёй нататкай. Яны, канешне ж, яе не надрукавалі, бо там не было што друкаваць, поўнае абы што. Канешне, я пра гэта у той момант не здагадвалася. І яны, што вельмі важна, запісалі мой нумар тэлефона, і ў іх акурат пачыналася школа маладога журналіста пры рэдакцыі газеты. І вось адна з рэдактарак выдання мне пазваніла і сказала: «Вось у нас будзе школа журналістыкі. Калі цікава, прыходзь і займайся». І, канешне ж, я вось 11 клас давучвалася, і кожную суботу прыходзіла на гэтыя заняткі, і з раніцы да вечара, па-першае, все па-беларуску. Канешне ж, беларускі светапогляд ужо тады, ён як бы узрошваецца ў нашых галовах. І мне было ўсё гэта вельмі цікава, мяне гэта захапіла, і я, дзякуючы гэтаму, напісала шмат матэрыялаў, і дзякуючы гэтаму ўжо па выніках гэтай школкі рэгіянальная газета проста запрасіла мяне ў штат. Раніца з Белсатам у эфіры, і Анатоль Шырвель, і Аліна Коўшык, моя калега. Мы разам сустракаемся сёння з вамі. І зараз раскажам вам, чаго чакаць у другой гадзіне нашай праграмы. Радыя бачыць усіх, хто далучаецца, паступова прачынаецца, заварвае неспяшна каву. У нас ёсць пра што паразмаўляць у гэтую раніцу. Інцыдэнт на Беларускаліі. Што стала прычынай і чаму на беларускіх прадпрыемствах так шмат ахвяраў і аварыяў? Хвілінка рэлаксу ад Надзеі Дамкоўскай для тых, хто робіць ранішнія практыкаванні. Падрыхтоўка да раства ў Ісландыі і незвычайны сабака-чэмпіён. Паглядзім прыгожыя навіны з усяго свету.
Ну і, канешне ж, працягвайце дыскусію ў нашым чаце ў трансляцыі. Там чакае вас Валер і шмат нашых сяброў, чатланаў. Так што пішыце вам, як вы дзеліцеся дабрынёй, ці дапамагаеце, якія добрыя справы робіце і як варта рабіць гэта лепей. Такая ў нас сённяшняя тэма размовы. Пры нагодзе не забудзьце, паставце нам падабаечку, націсніце званочак, каб ніколі не прапусцілі праграму нашу «Раніцу з Белсатам», якая з'яўляецца штосуботу і штонядзелю ў эфіры. Ну, а у нас у студыі яшчэ адна гарачая тэма. Бачыце, сусед, гэта ўсё такое паралельна ідзе. Мы з аднаго боку шмат каму дапамагаем і праяўляем салідарнасць, а з другога боку здараюцца такія рэчы, у якіх церпяць людзі кожны дзень амаль. А аварыя на Беларускалі тыдзень таму, няшчасны выпадак ці нейкая заканамернасць. Зараз будзем разбірацца. Каб пагаварыць пра гэта, мы запрасілі ў студыю Паўла Сакалоўскага, аднаго з лідараў незалежнага прафсаюзу на Беларускалі, а зараз старшыню праекта «Солидарность ЕВИ». Добрый день. Добрый день, Павел. Добрый день. Рады вас бачыць. Давайте разберемся. Бо недавно на прадпрыемстве Беларускалі адбыўся досыць сур'ёзны інцыдэнт. Разарвалася вось гэта ёмістасць з-пад саляной кіслаты, праз што пацярпелі рабочыя. На вашу думку, што магло стаць асноўнай прычынай гэтага няшчасця? Да, гэта вельмі жудасная трагедыя насамрэч, але казаць дакладна, што здарылася прычынай гэтай трагедыі, зараз мы асабіста не можам, мы можам толькі неяк предполагаць, што там здарылася, таму што мы не можам знаходзіцца легальна на тэрыторыі прадпрыемства, амаль што ўсё кіраўніцтва прафсоюза было вынуждена з'ехаць за мяжу і адсюль працягваць сваю працу. Таму насамрэч былі нейкія работы ремонтныя, і у гэтых работах на пустой ёмасці, там стаяла некалькі побач ёмасцей, здарылася зрыў, мабыць, даўленне ці нешта з запорнай арматурай, і вось гэтым зрывам пашкодзіла побач ёмастасць, якая была поўная салянай кіслаты. І вось ужо большая частка траўмаў ад салянай кіслаты гэта з той ёмасці, якая стаяла побач, якая пачала пралівацца. Алексей, а вось як вы лічыце гэта... Ой, Алексей, прашу прабачэння, шелявончык у галаве мяне. Павел, скажыце, калі ласка, вось як вы думаеце, гэта нейкае разавае здарэнне, ці гэта ўжо сістэмная праблема на Беларускалі? Ну, глядзіце, на такіх прадпрыемствах крупных здарэнні здараюцца, да. Але ёсць, конечно, нейкія моманты, пра якія можам казаць, што гэта все-таки ж ёсць нейкая сістэма. Таму што, насамрэч, і те рэпрэсіі, якія былі ў 20-м годзе, пасля 20-га, яны унеслі свой уклад у гэта. І, напрыклад, если казаць пра псіхалагічнае состояние внутри калектыву, яно вельмі напружанае. Людзі заўсёды ходзяць на працу под нейкім ціскам, і гэта дае свой уплыў. Напрыклад, у 20-м годзе мы бачылі такія моманты, калі з таго, што людзі уходзілі там у стачку ці выказвалі нейкі пратэст, і іх праца не было каму выполняць, на іх працу ставілі людзей, якія не малі досвед гэтай працы. І таму вось такія інтэндэнты маглі праісходзіць і тады. Павел, я чытаў, што... Працягвайце, будь ласка. Ну, я чытаў, што вось на прадпрыемстве в караце рэпрэсіі, я чытаў, што звальняюцца людзі, масава звальняюць людзей, то ўвогуле, ці ёсць там каму зараз працаваць, можа, гэта таксама адна з прычын гэтай праблемы, што проста няма адмыслоўцаў, якія ўмеюць там, не знаю, бяспечна абыходзіцца з ёмістасцем ад салянай кіслаты, напрыклад. Гэта ж трэба ведаць, як з гэтым працаваць. Да, трэба, конечно, ведаць, як з гэтым працаваць. Ёсць некалькі момантаў, насамрэч. Адны з момантаў, напрыклад, што
могли просто парушыць вот гэтую сістэму тэхналагічную недзе, да? Таму што людзі не до конца усведамлялі, што можа здарыцца. І ось тыя моманты маглі самі недзе вот гэтыя моманты бяспекі не дагледзець. Такое магло быць. Але насамрэч прадпрыемства зараз працуе, але яно не працуе на так шмат, як яно, напрыклад, працавала до 2020 года. І казаць аб вялікай інтэнсіўнасці зараз мы не можам, таму што насамрэч мы даже пасля 2020 года бачылі зменшэнне колькасці несчастных выпадкаў з тым боку, што на Беларускаліі былі накладзены санкцыі, і з-за гэтага яно пачало менш працаваць, была меншая інтэнсіўнасць, таму прац столькі не было, і была колькасць здарэнняў было менш. Але мы можам казаць, што калі вось такія большія буйныя выпадкі здарэнняў адбываюцца, то, канешне, руководству прадпрыемства гэта вельмі цяжка неяк скрываць, вот як было з падзеннем ось гэтай клеці пэўны час назад на другім родаўпраўленні. Такія выпадкі, калі пастрадала шмат людзей, яны не могуць скрываць. Але, канешне, розныя там пераломы, яшчэ нейкія там здарэнні, якія менш цяжкія, яны, канешне, скрываюць. І гэтыя выпадкі мы можам толькі ведаць пра іх ад нашых там нейкіх, я б сказал так, інфарматараў, людзей, якія працуюць на прадпрыемстве, з якімі мы размаўляем, ось толькі адтуль можам даведвацца пра гэта. Спадар Павел, разумела, што гэта кепская практыка замоўчвання такіх выпадкаў, яна вядзе, мне падаецца, да наступнай серыі, таму што не прымаюцца адпаведныя меры, каб пазбегнуць такіх здарэнняў. Але што для мяне зараз істотнае? Сітуацыі здараюцца, церпяць працаўнікі. Што рабіць у дадзенай сітуацыі? Хто іх можа абараніць? Як можна абараніць свае правы? Да каго звяртацца? Што можна зрабіць? Разумеем, што зараз не так шмат тых месцаў, дзе правы тых людзей, якія працуюць, могуць сапраўды, як гэта сказаць, быць абароненымі, так? Ці вы лічыце, што на Беларускалі ёсць такая магчымасць у працаўнікоў зараз? Насамрэч, усё вельмі дрэнна з тым, каб змагацца за свае правы зараз, каб адстойваць гэта. Але ёсць некалькі механізмаў, якія па сей дзень дзейнічаюць на прадпрыемстве, у тым ліку ў Беларусі. Гэта можа датычыцца не толькі Беларускалі. Самае галоўнае гэта разумець, што не трэба замоўчваць вось тое, што з табой здарылася нешчасны выпадак на прадпрыемстве. Насамрэч, гэта вельмі цябе абараняе. Калі ты аб гэтым заявіш і будзе праведзена расследаванне, як гэта палагаецца, а яны павінны, зразумела, што людзей запугваюць, ім кажуць, што вы там не атрымаеце нічога, але насамрэч кіраўніцтва прадпрыемства абманвае здесь працоўных. Таму што калі у цябе будзе получена траўма, і ў дальнейшым, напрыклад, гэта прывядзе, і гэта будзе зафіксавана, і ў дальнейшым гэта прывядзе да таго, што ты не зможаш выконваць свае абавязкі на працы, то ты будзеш атрымліваць вось гэту так называемую пенсію, если гэта інваліднасць, ці табе будуць даплочваць да гэтай працы, таму што прадпрыемства павінна будзе цябе перавучыць на тую працу, якая ты можаш выконваць, а калі твой заробак знатна знізіцца, то ты будзеш атрымліваць на ось гэты адсотак, наколькі у цябе панізілася здароўе, ты будзеш атрымліваць вось гэта выплаты ад государства. Вот так званыя многія не ведаюць, калі мы устроімся на працу, мы атрымліваем страхоўку на такога зялёнага колеру, нам выдаюць такую ламінированы документ. Многие не ведаюць, што гэта. Гэта как раз таки вось той момант, што калі з табой здарыцца несчастны выпадак, то государство будзе табе пакрываць гэтыя моманты. Таму гэта адзіны, мабыць, такі механізм не змоўчваць, таму што мы таксама і на Беларускаліі бачылі, калі
некаторых працоўных, якія атрымалі, напрыклад, траўму, іх прадпрыемства апрацоўвала, і яны, напрыклад, казалі, што яны атрымалі траўму недзе ў быту, а пасля, калі там праходзіла год-два, у іх пагаршалася стан здароўя, і яны не маглі потым прайсці, напрыклад, вось гэту камісію, тому що там працоўныя кожны год праходзяць камісію для дальнейшай працы. Іх просто звальнялі ад таго, што ў іх страціўся стан здароўя, а не таму, што яны атрымалі траўму. І ўжо потым даказаць гэта вельмі складана. Дзякуй вялікі, спадар Павел, за размову. Час сканчваецца, на жаль. Хочацца толькі пажадаць вось гэтым пацярпелым у гэтым здарэнні, у гэтай аварыі, хутчэйшага выздараўлення. І все-таки сапраўды усяму калектыву Беларускаля хочацца таксама пажадаць, што гэта не салідарнасць, калі ты маўчыш. Салідарнасць якраз таки звяртаць увагу на нейкія праблемы зарані. Дзякуй вялікі, спадар Павел. З намі быў адзін з лідараў беларускага незалежнага прафсаюзу на Беларускалі, старшыня солідарнасці ЕВІ Павел Сакалоўскі. А мы працягваем клапаціцца пра наше і ваше, канешне, здароўе, якое здароўе без руху і, канешне ж, без зарядкі. Надзея Дамкоўская пакажа вам, якія практыкаванні вы можаце зрабіць на вольным паветры, калі у вас цёпла, альбо нават у сваёй кватэры. Так што глядзім, а найлепей робім разам з Надзеяй. Адчуваеце, што мозг тупіць, альбо хоча спаць? Гэтае дыханне абуджае з дапамогай кіслародонасычальнасці і моцнага выдыху. Сядьце роўна. Поза, у якой вы можете сядзець роўна без прагібаў у спіне. Удых спакойны. Выдых рэзкі праз нос з суцягваннем жывата. Важна, каб выдых быў з дапамогай мышцаў прэсу і дыяфрагмы. Выдых павінны быць рэзкім, нібыта стрэл. Спачатку паспрабуйце медленно. А як цела будзе адчуваць практыку, павялічвайце хуткасць. Хуткасць павінна быць 1 выдых у секунду. Рабіце 30 секунд, потым адпачніце. Паўтарыце 2-3 разы. Гэтае практыкаванне дае энергію і чысціць свядомасць. Удыхнулі і выдохнулі разам з Надзеяй Дамкоўскай. У такім прыгожым месцы яна нам паказвала практыкаванне. І неяк так і натхненне вяртаецца, радасць жыцця. І перастаем тупіць. Заўважаю сёння гэта за сабой у эфіры, дарагі сябры. Што гэта значыць, калі з'яўляецца у цябе жывы госць урэшце в студыі? Прывітанне, рады прывітаць Андрэя Новіка, рэжысёра, які прыйшоў да нас з добрымі навінамі, ёсць чым падзяліцца, ёсць чым пахваліцца, а гэта мы найбольш любім у раніцы, скажам шчыра. Так, спектакль «Беженцы» 1915, здаецца, так. Так, гэта вельмі цікавая гісторыя. Я ведаю, што ёсць кніжка, якую напісала Анета Прымак-Онішк, так. Гэта гісторыя бежанцаў, якія жылі на Падляшшы, якія фактычна нашыя таксама беларусы і якія былі выселеныя. У Беларусі гісторыя цалкам невядомая, а ў Польшчы замоўчваная. То бок вельмі кантраверсійны выбар твора. Абсолютно. Як вас так занёсла? Па-першае, вялікая падзяку драматургу гэтага спектаклю Роману Павловскому Фельберг, который запрапанаваў гэта зрабіць, ён ведаў гэту кніжку. Мы, канешне, яе не чыталі, не ведалі пра яе існаванне. Абсалютна праўда, што на Беларусі гэта як бы невядома, не было гэтай старонкі ў гісторыі. У Польшы таксама замоўчваецца, на жаль. Але вось 10 гадоў таму, калі выйшла кніга, яна ўжо пачала неяк так падымаць гэтае пытанне, і пытанні добра паўставаныя. Мы зарганізаваліся, дарэчы, выйгралі грант ад Міністэрства культуры Польшчы на рэалізацыю гэтага праекта. І зрэалізавалі, дзякуючы падтрымкі самой аўтаркі, дзякуючы падтрымкі мясцовым жыхарам. І дакладна, гэта гісторыя пра насельніцтва ўсходняй Польшчы,
якое у большасці праваслаўнае, то есть 90% людзей было праваслаўнага веравызнання, і гэта былі ў асноўным этнічныя беларусы. Да таго ж былі этнічныя украінцы, этнічныя рускія, але вось калі мы гаворым пра гэтай тэрыторыі, на якій мы, дарэчы, зрабілі ўжо аб'езд з гэтым спектаклем, да, там большасці былі нашы суайчыннікі по этносу. А які вы выбралі шлях? Вось захаваць дакументальнасць гэтай гісторыі, ці ўсё-такі нейкі акцэнт зрабілі на аўтарскай інтэрпрэтацыі кнігі? Як вы пайшлі? Не, конечно, творчасць яна ж такая. Яна ж не можа быць просто буквы. Гэта ты адчуваеш праз сэрца, таму што гэта вельмі актуальна. Напісанае 100 гадоў таму, і па гісторыям людзей, якія прайшлі ўжо 100 гадоў таму гэтую гісторыю, але чытаючы яе, чытаеш свае ўласныя гісторыі. Да, гісторыі сённяшняга дня. Таму, фактычна паралелі з тым, што было больш за 100 гадоў таму, з тым, што маем зараз. Абсалютна. На жаль, гісторыя паўторваецца абсалютна заўсёды. Яно можа мяняць кірунак раней з захаду на ўсход, цяпер з усходу на захад. Але гісторыя, як гэта адбываецца, чаму адбываецца, менавіта чалавечыя рэсурсы, чалавечая годнасць у гэтай паводзіны, як сябе адчувае у новым месцы, на новай зямлі, у невядомым свеце, і жаданне жыць, жаданне быць, яно паўтворваецца. Як тут можна не інтэрпрэтаваць. Канешне, мы там выкарыстоўваем нейкія такія рэчы. Шчыра кажучы, увогуле пастараліся пазбегнуць часу, каб гэта не было такое 1915, 2015, 2020. Нет, это ёсць такая нейкая гістарычны кантэкст. А як вы развязалі, прабачце, пытанне мовы? Бо кніжка напісана па-польску, але мы ведаем, што гэтыя людзі, якіх тычыцца гэтая гісторыя, яны размаўлялі па-тутэйшаму, як яны самі кажуць, што в нашым разуменні гэта па-беларуску. Насамрэч, на якой мове спектакль, на якой мове вы граеце? Мы граем адначасова на 4 мовах. Вось так? Да. І, канешне, кніжка напісана па-польску, але ёсць дакладны пераклад на беларускую мову. У спектаклю выкарыстоўваецца як польская, як мова нарацыі, так бы мовіць. Таксама да таго ж расейская, чыстая беларуская і больш за ўсё мова тутэйшая. У нас быў свой кансультант. Кансультант па тутэйшай мове. Абсалютна, які перакладаў нам, не, так не гавор, слухай, што ты тут, такого слова не. Скажы нам штосьці па тутэйшаму. А вы прыходзьце на спектакль, там... Это мы, канешне, прыйдзем, але каб нашыя гледачы паслухалі. Што такое тутэйшая мова? Слухайце, па-першае, трэба сказаць, што ў розных месцах, розных вёсках, як і на Беларусі, ёсць свае дакладныя нейкія асаблівасці. І калі там у Орлі больш такая літаратурная беларуская. Там едзем далей праз 40 кіламетраў на рэўцы, там ужо такая абсалютна як на Палешчы, да? Са мной размаўляў бацюшка пасля спектаклю. Там ёсць гісторыя пра бацюшку, канешне, гэта праваслаўны. Прыязджае бацюшка, садзіцца на первым радзе. Такой, боже, сейчас же будет что-то. Станет, там... Передасць анафенями. Да. Не, выходзіць, пасля мы там суп з крапівы ему, это прэм'ера, і такой, слухайце, добрый спектакль. Надо возити, щоб ви всі бачили, щоб така... Гэта, і там такая, Мішанка, я слухаю, як мой бацька гаворыць, там, толькі на Столеншчыне, так. Абсолютно. Вельмі, я не буду здраджаць тэкст спектаклю самога, да? Але тое, што мы на гэта звярнулі увагу і працавалі над гэтым, не самі сабе там неяк уяўлялі,
Але так што завітайце, глядзіце і слухайце тую мову, якая засталася менавіта ад продкаў. Андрей, ну, і все-таки вот ты казаў, што пра час не хацелі казаць, але вось прайшло 100 гадоў з той гісторыі. Ці жывая яна для тых людзей, которые жывуць зараз на Падляшшы, вось праехалі са спектаклямі, ну, бацюшку спадабалася. А якая ўвогуле рэакцыя? Ці жывая для іх эта гісторыя? Ці адгукаецца да іх? Абсалютна, таму што у большасці з тых мешканцаў на гэты момант яны маюць каждый сваю сямейную гісторыю пра беженства. То бок іх продкі вярнуліся, да? Не ўсе, якія выехалі, але часткова вярнуліся, і дзякуючы таму, што гэтыя людзі вярнуліся, паўсталі гэтыя гісторыі. І гэтыя гісторыі дашлі да нас. Вось, і, канешне, людзі, якія прыходзяць, моя бабка была там у беженстве, моя там прабабка, хто ўжо памаладзей. У нашым калектыве грае полька, якая таксама этнічнага беларускага паходжання, у якой таксама яе продкі былі у беженстве. А з чым гэта беженство было звязана? Ну вось я, напрыклад, увогуле не ведаю, што это за гісторыя. Я думаў, гэта 15-й год, можа нешта з першай сусветнай там і так далее. Але я разумею, тут нейкія свае былі працэсы іншыя. Чаму гэтыя людзі падаліся ў беженство? Не, ну слухайце, па-першае, гэта так, 1915 год, вайна, да? Людзі баяцца вайны. Гэта першы этап. А другі этап, тое, што праваслаўнае насельніцтва было трохі запужанае, што прыйдуць немцы, каталікам будзе добра, праваслаўным будзе дрэнна. Гэта другое. А трэцяе, тое, што расійскія ўлады, царскія расійскія ўлады спецыяльна высялялі людзей разам з фабрыкамі, з заводамі і гэтак далей, каб заставіць голыя спалёныя землі. Вось, таму гэта такі быў палітыка выпаленай зямлі, каб немцам нічого не дасталося, не было рэкрутаў, не было людзей, якія могуць працаваць на іх, таму ўсіх выганялі. І гэта адна з самых вялікіх імігранцкіх плыняў у сучаснай гісторыі Еўропы. Вось, таму неяк так 3,5 мільёна чалавек. Музей міграцыі стварылі нават. Я думаю, што ў Беларусі у нас таксама гэтая праца гістарычная чакае і асэнсаванне таго, што з намі адбываецца, які вось у цябе, у вас былі, як у трупы, у актораў былі пачуцці, сапраўды, калі вы граеце то, што здаралася 100 гадоў таму, але фактычна самі перажылі гэта на сваім уласным досведзе. Ну, як я ўжо казаў, канешне, ёсць інтэрпрэтацыя, яна не можа не быць, таму што мы гэта прайшлі і чытаеш сваю асабістую гісторыю. Да, і, да, мяняюцца, можа быць, не коньмі, а самаходам, так. Ну, але прабачце, ну, тое самае. Не ўлева, а ўправа. А пачуцці тыя самыя, жаданне жыць тое самае, жаданне захаваць жыццё дзяцей і чалавекам быць. Да? І, канешне, наш досвед, наша гісторыя, яны дапамагалі ў стварэнні спектаклю. Канешне, яны былі такімі крыламі, якія проста узбагацілі гэты тэкст. Так гаворым яго па-сучаснаму, так паказваем нейкія алегарычныя паралелі з сённяшнім днём. Дарагі сябры, зацікавіла тэма, думаю, варта прыйсці паглядзець ідзеі, калі яшчэ дасяжны спектакль. Ці ёсць квіткі? О, самае галоўнае. Квіткі яшчэ трохі ёсць, бо граем 2 дні запар на дастаткова вялікай сцэне, таму яшчэ трохі ёсць, калі ласка, завітайце. 15-16 лістапада, ўжо зусім хутка, за тыдзень, сцэна-пшыдоўнік тэатру драматычнага, 19:00. Квіточкі можна альбо на старонцы тэатру драматычнага, альбо на нашых сацыяльных сетках можна знайсці і набыць.
Вось так узбагачаем і падтрымліваем нашу супольную гісторыю і сумесна перажываем вось гэтай траўмы, бо гэта дазваляе нам таксама рухацца наперад. Дзякуй велізарна, Андрэй. Дзякуй велізарна, Андрэй, што прыйшоў да нас. Нагадаю, пра спектакль «Беженцы 1915» нам распавёў рэжысёр Андрэй Новік. У нас засталося не зусім няшмат часу, але расказаць вам самыя пазітыўныя навіны з усяго свету мы яшчэ, канешне ж, паспеем. Толькі скончыўся Хэллоуін, а ў ісландскіх крамах ужо новыя дэкарацыі. Кажаноў, прывіды і гарбузы змянілі на чырвоныя стужкі, вянкі і пернікавых чалавечкаў. Некаторыя ісландцы незадаволеныя калядамі ў лістападзе. Іншыя ж слухаюць калядную музыку і ўпрыгожваюць да свята свае дамы. Хачу каляды адразу пасля Хэллоуіну. А як у вас дома? Вы ўжо пачалі думаць пра асвятленне і ўпрыгожанне? Так, я ўжо пачала. Так, я патрошкі ўключаю асвятленне і ўсё такое, таму што жудасна цемна. Занадта рана. Мы ўпрыгожваем ялінку толькі на 23 снежня. Калі вы пачынаеце слухаць калядныя песні? Цяпер, у кастрычніку. А калі сацыяльна прымальна пачынаць слухаць калядныя песні? Напэўна, дзесьці ў канцы лістапада. Так, я б сказала, дзесьці ў пачатку снежня. Але вы ўжо пачалі слухаць калядныя песні? Канешне, так. Лятальны піражок. Гэтак жартаўліва называюць сабаку Бэзу з Польшчы. Сёння Бэза вядомая спартоўка, чэмпіёнка свету па сабачым фрызбі, а таксама прызёрка еўрапейскага конкурсу бансай для малых сабак. Аднак шлях Бэзы да п'едэсталу быў даволі складаным, і пачаўся ён з прытулку. Stanęliśmy w bramie schroniska, powiedzieliśmy, że... Мы стали каля брамы прытулку і сказалі, што нам патрэбны малы актыўны сабака. І нам далі Бэзу. Яна брахала на іншых людзей і была даволі агрэсіўная. Не вельмі пакладзісты характар Бэзы тлумачыўся проста. Жывёліна была ў дрэнным стане. У прытулак яе даставілі цяжарную з абарваным ланцугом на шыі і з вялікай асцярогай да ўсіх навокал. Аднак новыя гаспадары змаглі не толькі вярнуць Бэзе давер да людзей, але падаравалі ёй дом і адкрылі яе спартовы талент. Яна перавярнула нашае жыццё, таму што ўсё круціцца вакол яе. Але тое, як ты кожны дзень прыходзіш дадому, а яна бяжыць да цябе, віляючы хвастом, гэта досвед, які немагчыма апісаць. Гэта трэба перажыць. Велізарная, зіхатлівая, амаль што нерэальная. Гэтак відавочцы апісвалі бабровую поўню, што ў ноч на 6 кастрычніка з'явілася ў нябёсах над шмат якімі краінамі. Астранамічнае свяціла ўпершыню за 6 гадоў настолькі блізка падышло да зямлі і стварыла відовішча, ад якога складана было адвесці вочы. У сацыяльных сетках разляцеліся відэа з Турцыі, дзе бабровая поўня падсвяціла гарады і горы. Асабліва зачараваў карыстальнікаў сілуэт вершніка побач з канём. Наступная суперпоўня прыпадзе на 5 снежня. Вось толькі такой жа яскравы, як бабровая, яна ўжо не будзе. Бобровая поўня, тому что там я читаў, гэта індзейцы назвалі вось гэтую поўню, так, і таму і там яна... Бобры выходзяць на поўню паглядзець? А я была несвядомая, гляджу, еду па горадзе, гляджу, все нешта фоткаюць. Цяпер ведаю, што гэта была бобровая поўня. Вот так. Дарэчы, сябры, вось ад пазітыўных навінаў, канешне, і да пазітыўных гісторыяў. Дзякуй велізарны, я сёння так кайфану ад усіх вашых гісторыяў дапамогі. Пра блогераў сёння гаварылі. Дык вось Мілстрой таксама пра яго згадвалі, а між іншага Мілстрой таксама дапамог грашыма на 50 000 даляраў вось гэтаму хлопчыку Івану. Это таксама вельмі важна ведаць. Таксама Аліна таксама паспела пахваліцца. Мы плялі маскіровачныя сеткі, убіралі, збіралі тэлефоны вопратку, рабілі заняткі для дзетак. Сапраўды вельмі шмат беларусаў уключылася ў эту дапамогу украінцам, і пра гэта таксама пішуць. У Беларусі па-рознаму ці наўпроста ці знаходзім шляхі, як перадаць вось гэта пра гэты самы квест. Таксама цікава робяць, як Вольга, згадваюць Вольгу Вялічку, вельмі шмат было рэакцыяў. Нават калі бачаць, на што патрэба, то ўсё роўна даюць, калі могуць. Але гэта была цэлая дыскусія ў нас у чаце. Адныя... Ці варта такім людзям даваць, ці не варта? Так, і, напрыклад, ёсць пра тое, што калі выбіраць, ці даваць камусьці на пахмел, ці даваць вось нейкай бабулі, то даюць бабулі. Вось. Таксама на ЗСУ збіраць, вось у нас была размова пра што, якім чынам дапамагаюць праз монабанкі канкрэтных збораў, а беларусам праз Патрыон і Байсол.
паговорылі мы пра тое, што можна было вось тамографы купіць, вось я напісаў, вось столькі грошай марнуецца там сілавікам, вось гэтым чыноўнікам. Напісалі, што дык купілі гэтыя тамографы, толькі вось там салдатам, гэтак далей, а не папросту людзям. Таксама, вось, паміж дапамогай на апахмел і дапамогай знаёмай бабулі я беру другое, і агулам не хочется неяк шкодзіць здароўю, бо алкагольная залежнасць гэта зло, і шмат было гаворкі пра выбар таксама. Былі жарты, зараз я вось шукаю жарт. Таму што была гісторыя, напрыклад, Сашы Калінкіна, нашага беларускага коміка. Там цэлая цікавая гісторыя пра тое, што ён мае ЦМА, і яму гэты укол вельмі даражэзны польская ўлада набывала. Вось гэта таксама пазітыўная гісторыя пра тое, як дзяржава павінна дзейнічаць у падобных сітуацыях. Хаця в Польшы ёсць таксама праблемы. Не на ўсе хваробы яны купляюць гэтыя лекі ці рэфундуюць. Слухайце, я ж пра гэта і кажу, што гэта не справа дзяржавы дапамагчы кожнаму. Дзяржава можа нейкай групе дапамагаць, а мы павінны, мы мабілізаваны. Але разам з гэтым, сябры, калі гаворка дзяржава, што павінна рабіць, вось укола ад СМА, гэтак далей, таксама маюць іншы бок. Дзяржава наўпрост не дае імі карыстацца, а хоча мець манаполію, а іначай едьце за мяжу. Вось гэта таксама беларуская рэальнасць. Улада не дапамагаюць, пішуць людзям, тыпу, у нас гэты прэпарат не зарэгістраваны, вось і ўвесь адказ на просьбы пра... Прыйшлося дапамагаць дзяўчынцы, которая праходзіла курс хіміятэрапіі айчынным прэпаратам, і ёй вельмі не падыходзіў. І бацькі там з дапамогай добрых знаёмых закупілі ў Германіі. Я дапамагаў гэта даставіць у Беларусі. Ведаеце, якая была праблема? Лягчэй было даварыцца з пілотамі Белавія прывезці гэтыя лекі ў Беларусь, чым як называецца, дамовіцца з лекарам, каб ён прыняў на лячэнне. Ёсць бяда, але ёсць і вельмі важныя словы, сябры, ад вас, і за іх вам таксама велізарны дзякуй. Салідарнасць і дабрачыннасць нашае ўсё, бо менавіта яны паказваюць чалавецкасць, сапраўдную людскасць, то працягвайма. Вось гэта вельмі важнае слово. Калі без жартаў, дапамагайце адзін адному, але помніце, што там, дзе круцяцца грошы, там ёсць ашуканцы і зман, і таму ацэньвайце рызыкі. Салідарнасць нашая зброя. Вось такіх вельмі шмат каментароў. Дзякуй вам за гэтыя пазіцыі. Яны сапраўды натхняюць, акрыляюць і даюць веру ў то, што ў нас сапраўды вельмі шмат добрага наперадзе. Самае галоўнае, што мы шмат які праблемы можам вырашаць самыя. Галоўнае, каб проста не перашкаджалі. Сапраўды. Вера ў сябе, гэта тое, што вярнула нам усе гэтыя выпрабаванні, яны проста ўмацоўваюць нас з вами, што мы салідарны, што мы беларусы, што беларус беларусу беларус. І я вось зацытую свой уласны каментар, который пісаў у чаце. Цепленька зацытую. Давай. Карыстаюся момантам. Гаворка пра тое, што наша салідарнасць сярод іншага дапамагае і пераадолець вось гэту вывучаную бездапаможнасць, якую нам накідваюць. Салідарнасць паказвае, што нас насамрэч вельмі шмат, і мы на вельмі шмат што здольныя. Дзякуй, сябры, вам за вашу салідарнасць. Хочу сказаць, што сёння ў нас выйшла цудоўная праграма, якая дае імпэт і пауэр далей крочыць па гэтым жыцці і правесці вельмі файную нядзелю разам са сваімі блізкімі, сябрамі і знаёмымі, а можа нават камусьці дапамагчы. Дзякуй за тое, што сёння далучыліся да нашага эфіру. Дзякуй. Да пабачэння. Глядзі, ты ўжо не адчуваеш свой час, рэжаш гукам кіляметры да нас, разбіваючы ўшчэнт свае сны. Траіх ты ўжо не бачыш, я гляджу за дваіх. Нерухомая ў шпаркай хадзе, труціш думкамі ў ночы мяне. По гербарыях дорога домой, свае слёзы ў кулак, яны не возьмут цябе, яны ще мусят чакаць. Не пакідай слядоў на заснежаных дахах аэропорту, б'юцца скепкі слоў, так незнаёма. Глядзі, ты ўжо не заснежаных
одна, тонким змроком завинає одна. Полоненые в люстерках кривых твоих, усё радей ты усмехаешься у них. Карнавалы, лихоманки весны, Прага холоду на Прагу вины. Бонус-треком телефонный звонок, ты плачешь и знов, яны не возьму тебя, яны же разом с тобой. Не покидай следов на заснеженных дахах аэропорту, бьются скеки слов, так незнакомо. Не покидай следов на заснеженных дахах аэропорту, бьются скеки слов, так незнакомо. Не покидай следов на заснеженных дахах аэропорту, бьются скеки слов, так незнакомо. Сёння на Белсаце.